Прывітанне ўсім, гэта Ілля і канал Чарт па 2. І як заўжды будзем шукаць тарговыя магчымасці на наступны тыдзень. Коротенька, што адбылося на мінулым тыдні з навін. Для мяне было цікавым гэта у пятніцу было у Злучаных Штатах США рэпорт аб інфляцыі, што інфляцыя запаволілася да 2,4% у гадавым выражэнні, але кор базавая інфляцыя яна паскорылася на 0,3%, што гаворыць, што не ўсё так добра з інфляцыяй. Таму стаўкі могуць быць яшчэ нейкі час доўгатэрмінова магчыма на гэтым узроўні, і таргет па 2%, як гэта мараць у США, можа быць таксама не дасцігнуты і ў гэтым годзе пасля ковіду. Таму, магчыма, мы будзем жыць у новым свеце, я маю на ўвазе у час, калі інфляцыя будзе крыху вышэй, чым чакаем, але што рабіць. І зараз можна перайсці, як заўжды, да лэйаўта. Коротенька, справа гэта стратэгічны тыднёвы таймфрейм, злева гэта дзённы тактычны таймфрейм, асноўны графік і комбо MACD індыкатар. Знізу на індыкатары чорная лінія гэта лінія MACD, аранжавая лінія гэта лінія сігнальная MACD, слупкі гэта індыкатар OSMA, чырвоныя яны падаюць, зялёныя растуць. Тут усё проста. І асноўны графік гэта дзве злізгальныя сярэднія, хуткая і павольная, хуткая з перыядам 13, экспаненцыяльныя абодве, і павольная з перыядам 22, сіні колер. Таксама пад зонай каштоўнасці я маю на ўвазе зону паміж гэтымі двумя злізгальнымі сярэднімі, што тут актыў справядліва ацэнены. Што яшчэ? Колер свечак гэта імпульсная сістэма Элдера. Зялёны забараняе прадаваць, чырвоны забараняе купляць, сіні нічога не забараняе. І на адлегласці 3 ATR ад павольнай злізгальнай сярэдняй пастроен канал, чорная лінія, у якім, магчыма, 95% часу цана і знаходзіцца. Гэта ўсё, што караценька сказаць пра лэйаут, і можна перахадзіць да тэхнічнага агляду. На першым плане, як заўжды, гэта еўра-долар. На тыднёвым узыходны тренд, нічога не мяняецца, ніякай дывергенцыі ці другого паттерна цікавага не бачна. Тренд застаецца, еўра выглядае так, што будзе расці і далей. І зараз крыху дорага для пакупак на тыднёвым і крыху дорага на дзённым, таму нічога не робім, ідзем далей. Што датычыцца Амерыцы, то, як ужо казаў, што індекс Core CPI інфляцыі і базавай інфляцыі паказваюць штосьці невыразнае, яны неяк у розных напрамках, таму магчыма, што паніжэнне стаўкі яшчэ не адбудзецца на наступным засяданні, і рынкі паціху выглядае так, што яны жадаюць зафіксаваць прыбыль. І можна ўбачыць, што на S&P 500 зараз яшчэ ўзыходны тренд, але колер, свечка закрылася чырвоным колерам, гаворыць, што купляць ужо нельга. Па MACD выглядае, як павінна атрымацца нейкая карэкцыя. Але зараз окей для пакупак на тыднёвым і окей на дзённым, ніжэй зоны каштоўнасці, што цікава, але, магчыма, трэба яшчэ крыху пачакаць. Можна паставіць у ліст для назірання на наступны тыдзень. Таксама выглядае неяк і NASDAQ, тэхналагічны сектар, але ў нейкім сэнсе крыху горш, таму што па S&P 500 свечка закрылася ў зоне каштоўнасці, а па NASDAQ ўжо ніжэй зоны каштоўнасці, што гаворыць, што гэты тренд можа пачацца падзеннем і прабыць некалькі тыдняў. Таму NASDAQ можна таксама пазначыць для назірання, але гэта не значыць, што трэба штосьці купляць на наступным тыдні.
Я б казаў, што з большой верагоднасцю наступны тыдзень таксама па абодвум індексам будзе чырвоны, і імпульсная сістэма Элдер не дазволіць купіць на наступным тыдні. Таму яшчэ чакаем. DAX. Па DAX выглядае крыху лепей. Я не казаў у навінах, але ў навінах штосьці адбываецца з мытняй. Я маю на ўвазе нейкія законы, штосьці з электратэхнікай і гэтак далей. І ў развяз спрабую штосьці ўвесці, каб крыху падтрымаць унутраных производителей электратэхнікі, чыпаў і гэтак далей, таму можа штосьці адбудзецца ў еўразвязе. Але зараз можна замеціць, што па DAX узыходны тренд, крыху дорага на тыднёвым, крыху дорага на дзённым, ніякага паттерна не бачна, таму пакуль што ідзем далей. Гонконг. Узыходны тренд таксама крыху дорага на тыднёвым, окей на дзённым. Не ведаю, гэтая карэкцыя па MACD выглядае амаль што скончылася, але можа прайсці і далей, таму я б яшчэ чакаў. Японія, узыходны тренд, дорага на тыднёвым, дорага на дзённым. Чамусьці Японія ляціць наверх. Магчыма, гэта звязана з тым, што иена слабее. Таму неяк так. Таксама пакуль нічога не робім. Біткоін. Біткоін неяк выглядае цікава, таму калі я вижу такія доўгія цені, гэта значыць, што рынок туды ўніз нейкі час не пойдзе. Наступны некалькі тыдняў. Гэта можа быць магчымасць для адскоку, таму што зараз хутка злізгальная сярэдняя знаходзіцца недзе каля 85 тысяч. І ў гэты ж момант цана знаходзіцца каля 70 тысяч. Гэта гаворыць, што ёсць аўсайд каля 20% наверх. Каб пратэставаць гэтую злізгальную сярэднюю, да, яна будзе падаць кожны тыдзень, але 10-15% можа даць біткоін на наступны месяц ці менш час. Таму гэта спекулятыўна было б цікава, але сыходны тренд вельмі танна на тыднёвым, окей на дзённым, перасячэнне MACD, і колер яшчэ красны, таму нічога не дазваляе рабіць, я б нічога не рабіў. Поэтому ідзем далей. Эфірыум выглядае неяк аднолькава, таксама сыходны тренд, вельмі танна на тыднёвым, окей на дзённым, нічога не робім, ідзем далей. Золата вельмі дорага на тыднёвым, узыходны тренд. Па золату можна казаць нейкая эйфарыя, таму што яно расце заўжды каля гэтага канала 3ATR на адлегласці. Таму золатам мне цяжка што-либо рабіць. Канешне, у гэтым па 4400 было б добрая магчымасць, калі быў стрэс і паніка, але я не сачу за рынкам кожны дзень, на жаль, магчыма, це не моя праца. І таму такія магчымасці цяжка улавіць, калі не сядзіш за кампом кожны дзень і не аглядаеш графікі. Таму раз у тыдзень гледзячы дорага на абодвух таймфреймах, узыходны тренд добра купляць, але калі не зразумела. Срэбра, па срэбра таксама узыходны тренд, дорага на тыднёвым, окей на дзённым. Здесь гэта эйфарыя выглядае як скончылася, таму я б чакаў нейкі адскок где-то до 65-66 у гэтым напрамку. Яно должно быць пратэставана, можа і 64, хто ведае. Таму срэбра дорага на тыднёвым, эйфарыя, тому я б скіпаў і іду далей. Медзь таксама узыходны тренд, крыху дорага на тыднёвым, выглядае як карэкцыя па MACD яшчэ можа адбыцца. На дзённым была нейкая магчымая дывергенцыя на гэтым. Можа яшчэ адпрацаваць, таму таксама пакуль нічога не робім. Паладзіум. Паладзіум я б жадаў купіць, і зараз выглядае неяк добра. Узыходны тренд амаль што окей на тыднёвым, добра на дзённым. Што недобра, так то, што гэта лінія MACD, сігнальная лінія
могуць перасячыць і будзе нейкая карэкцыя. Таму, магчыма, трэба яшчэ пачакаць, але я пазначу для назірання на наступны тыдзень. Прыродны газ нейкі флэт апошні час, танна на тыднёвым, танна на дзённым, але чырвоны колер не дазваляе нічога рабіць. Я маю на ўвазе купляць, таму ідзем далей. Нафта. Па нафце можна заўважыць таксама апошнія 2 тыдні гэтую цень, што вышэй узроўня 67-70, хтосьці ўжо зачыняе пазіцыі і нічога не адбываецца. Таму крыху дорага на тыднёвым, окей на дзённым. Пакуль што цікава, нічога не бачна, ідзем далей. Рабуста кава. Сыходны тренд. Танна на тыднёвым, танна на дзённым. Можна пазначыць для назірання. Выглядае нядрэнна, але і не так добра, таму што хаця. Зараз выглядае крыху лепей, таму што выглядае як дывергенцыя на дзённым. Графіку. Я нейкі колер выбраў. Мне спадабаецца сіні. І калі так аглядаць, то крыху значна лепей. Таму што ёсць нейкая дывергенцыя на дзённым графіку, яна выглядае добра. Ёсць нейкі ўзровень, ілжывае прыбіццё, так сказаць, на гэтым узроўні, што цана не здолела ісці ніжэй. І тыдзень закрыўся як сіні, што дазваляе адчыняць пазіцыю панядзелак. Я бы пазначыў як фіялетавы, таму што можна спрабаваць у панядзелак купляць каву. Арабіка. Арабіка не так добра выглядае, як рабуста, таму здесь яшчэ сыходны тренд, чырвоны колер імпульснай сістэмы, танна, але яшчэ рана. Какава. Я чакаю, калі какава перастане падаць. Было б цікава купіць і ждаць, чакаць, што у краме будзе шокалад танней, але шокалад яшчэ не танней у краме, таму чакаем, калі гэтыя тренды развернуцца. Магчыма, гэта і будзе паказчык, не ведаю, можна ли гэта неяк карэляцыю зрабіць, што калі кава будзе у краме, какава будзе танней, шокалад танней, гэта значыць, што яны ўжо купляюць па некім гэтым узроўні фьючерсы, і гэта будзе паказваць разварот для тренду па каве. Трэба памеціць і паглядзець, ці быў такі тренд. Цікава. А зараз вельмі танна, сыходны тренд, чырвоны колер забараняе што-либо рабіць, паттерна ніякага на дывергенцыю яшчэ не бачна, таму чакаем. Apple. Узыходны тренд, але колер чырвоны ўжо на тыднёвым графіку, і свечка закрылася ніжэй зоны каштоўнасці, што не так добра. Справаздача была добрая, дывідэнды ўжо адбыліся, і на гэтых дывідэндах усе зачынілі Apple. Выглядае неяк так. Хаця крыху раней. Выглядае вельмі цікава гэты лак. Дывідэнды будуць начыслены, калі ты маеш напрыканцы ці на пачатак 9 лютага гэтыя акцыі, але людзі сталі прадаваць толькі 12, калі атрымалі дывідэнды. Цікава. Apple танна на абодвух таймфреймах. Хто любіць Apple, можна пазначыць для назірання, але я б чакаў гэтай карэкцыі па MACD, таму яшчэ рана, на мой погляд. Amazon. Па Амазону адбылася гэтая дывергенцыя, спазнілася, але так яно
і бывае. І зараз ужо другая свечка ніжэй зоны каштоўнасці. Зігральныя сярэднія перасякаюцца на тыднёвым графіку. Выглядае як сыходны тренд, вельмі танна, але купляць рана. Навогуле падзенне NASDAQ выглядае добра на перспектыву, што, напрыклад, 2-3 месяцы яно будзе падаць яшчэ, а потым будзе добрыя ўзроўні для пакупкі. Таму трэба, магчыма, сядзець у кэшы, каб праз паўгады добра купіць, напрыклад, тот жа NASDAQ. Google, ён жа Alphabet, я гаварыў, што можна зрабіць шорт. Я не адкрываў на прыватным шчоце, але я зрабіў паметку для сябе, што калі б я рабіў, то было неяк так, што мы бачым, што на тыднёвым таймфрейме вельмі дорага было, зараз ужо окей у зоне каштоўнасці, але мы сядзі яшчэ высока, таму некалькі тыдняў я б чакаў, што будзе нейкая перарысоўка. Гэта значыць, што яно будзе недзе на гэтым узроўні 292 таргавацца, ці пойдзе ніжэй. І зараз танна ўжо і на дзённым. Але я б купляў Google, калі гэтая карэкцыя па MACD скончыцца даже без гэтых узроўняў, што сіні ці які колер. Магчыма, гэта будзе крыху раней, чым павінна быць, але Google вельмі добрая кампанія. То, што яны робяць, гэта ва ўсіх сферах жыцця, таму я думаю, што з Google ўсё будзе добра на доўгатэрміновай дыстанцыі. Доўгатэрміновую я маю 10 гадоў, не 200-300 гадоў. Microsoft. Сыходны тренд, вельмі танна на тыднёвым, танна на дзённым. Колер чырвоны, таму нічога пакуль рабіць не буду. Ідзем далей. Tesla таксама штосьці пачынаецца на падзенні, ніжэй зоны каштоўнасці зачынілася. Закрылася, правильно гавораць, зачыняць гэта пра дзверы, калі пра замок, калі не блытаю. Таму лепей, наверное, говорит, закрылася ніжэй гэтага ўзроўню. Танна на тыднёвым, танна на дзённым. Але колеры чырвоныя, і Tesla мне як машына ок, як штосьці, да чаго датычыцца Маск, мне не спадаецца. Таму я недзе далей ад Теслы трымаюся. Мета таксама пачынаецца сыходны тренд, таксама танна на абодвух таймфреймах, таксама пакуль нічога не робім. Але мета мне спадабаецца крыху больш, чым Tesla, таму пазначым для назірання. Мета таксама показала добрую справаздачу. IBM мне таксама спадабаецца як кампанія, таму таксама зараз яшчэ не сыходны тренд, але ён можа пачацца. Была таксама добрая справаздача па IBM, і трэба пазначыць для назірання на наступны тыдзень. Вельмі танна, але колер чырвоны. Autodesk не ведаю. Гэта дывергенцыя, сыходны тренд, вельмі танна на абодвух таймфреймах. Паказвае, што недзе здесь па 230 усе адкупаюць, і прошлае падзенне было 10 да гэтага ўзроўня. Таму можа быць добры час для пакупак. Што датычыцца Autodesk, я не ведаю, што там адбываецца, але, на мой погляд, увесь гэты хайп з Autodesk, ён недзе міма. Яны робяць софт, гэтым софтам немагчыма пользоваться ніяк з дапамогай штучнага інтэлекта, таму павінны пользоваться людзі, неяк аптымізаваць гэтыя інжынерныя канструктарскія бюро, на мой погляд, тоже цяжка. Ты должен маляваць нейкі дом ці нейкую інфраструктуру, таму я думаю, Autodesk можна будзе разглядаць на наступным тыдні для пакупак, што не вельмі добра. Так гэта справаздача, якая будзе у чацвер 26 лютага, таму трэба не пазначаць яшчэ, а чакаць, таму што калі будзе дрэнная справаздача, можа будзе ўзровень і 200, таму пакуль нічога не робім.
Кока-кола узыходны тренд, дорага на тыднёвым, дорага на дзённым. Ніякіх паттернаў дывергенцыі не бачна, таму ідзем далей. Procter and Gamble. Я яшчэ трымаю гэтую акцыю, калі я не памыляюся. На гэтым тыдні я думаю, нічога не рабіў. Неяк нязручна выйшла. Нічога не рабіў. Магчыма, закрыў штосьці, але нічога не купляў. Procter and Gamble усе пераходзяць у нейкія спажывецкія тавары, як я гаварыў у нас на папярэднім стрыме. Таму выглядае так, што будзе нейкі час расці. Я, магчыма, не буду доўга чакаць і зачыню ідзе па 170. Зараз вельмі дорага на днём, дорага на дзённым, нічога не робім, ідзем далей. First Solar, сыходны тренд, танна на тыднёвым, окей на дзённым. Колер чырвоны. Чакаем, калі гэты карэкцыя па MACD скончыцца, таму нічога не робім, ідзем далей. JP Morgan. Узыходны тренд. Магчыма, адыграе гэтая дывергенцыя. Адгуляе. І пока чакаем. Зараз танна на абодвух таймфреймах, але колер чырвоны. Але можна пазначыць для назірання. Не ведаю. Добры тренд. Можа ён і не спыніцца. Таму што дывергенцыя выглядае добра, але не выглядае так, што яна адпрацавала. Pfizer. Таксама штосьці доўга падаў. Зараз неяк крыху аджыў і зараз дорага на абодвух таймфреймах, але нічога не зробіш. Cisco цікавы графік. Узыходны тренд, окей на тыднём, окей на дзённым, можна пазначыць для назірання. Але паттернага ніякага не бачна. TNT я закрыў недзе на мінулым тыдні. Ён расце далей. Гэта гаворыць, што трэба было чакаць да гэтага ўзроўню 3 на тыднёвым. Але не ведаю чаму, я закрыў. Да, я атрымаў штосьці атрымаў. Гэта была адзін трейд. Окей. Гэта быў другі шот. Але окей. TNT зараз узыходны тренд пачынаецца на тыднёвым і будзе ўжо дорага. Таму нічога не робім, ідзем далей. Таксама і Альтрэ. Альтрэ памылка, якая мяне злуе кожны раз, калі я бачу, але гэта добра, таму што я памятаю, што так рабіць нельга, быць непаслядоўным, і гэта добра. Зараз расце, дорага на абодвух таймфреймах, таму нічога не робім, ідзем далей. Netflix, сыходны тренд, вельмі танна на абодвух таймфреймах. Не ведаю, што адбываецца з Netflix. Была барацьба з Paramount. Я думаю, Netflix победзіў, але потым яны павінны выплаціць, магчыма, многа грошай і за гэта аб'яднанне з Warner Brothers. Магчыма, на гэтым усё падае, што нейкі час весь прыбытак Netflix будзе направляць на гэта зліянне. Неяк так. Таму вельмі танна, але нічога не робім. Walt Disney таксама сыходны тренд. Танна. Пакуль нічога не робім. Чырвоны колер забараняе. Nestlé. Пачынаецца нейкі узыходны тренд, але ўжо крыху дорага, таму таксама пакуль нічога не робім. Airbus была дывергенцыя на тыднёвым графіку, яна яшчэ можа дапрацаваць, толькі пачынаецца гэта, не толькі пачынаецца, але яшчэ ідзе гэтая карэкцыя па MACD, таму варта чакаць яшчэ нейкае падзенне. Зараз танна на абодвух таймфреймах, але гэта не повод, каб купляць. Consult, нейкі флэт апошніх пару месяцаў.
Зараз крыху танна на тыднёвым, окей на дзённым, але таксама чырвоны колер забараняе. SAP. Узыходны тренд. Окей. Окей на дзённым, але крыху дорага на тыднёвым. Там таксама скіп, пакуль нічога не робім. ThyssenKrupp. Узыходны тренд. Дорага на тыднёвым, танна на дзённым. Але я пачакаў гэтую карэкцыю па MACD, таму таксама пакуль нічога рабіць не буду. Kratos Defense. Узыходны тренд. Окей на тыднёвым. Танна на дзённым. Не ведаю, адбудзецца гэта дывергенцыя і таксама карэкцыя па MACD ці не, але зараз выглядае окей. Я б чакаў, лепей чакаць, чым не чакаць, як гаворыцца, таму чакаем. Siemens. Узыходны тренд, крыху дорага на тыднёвым, окей на дзённым. Сам не ведаю, што рабіць Siemens. Заўжды расце. Неяк не удаецца штосьці купіць. І зараз на гэтым узроўні таксама на тыднём крыху дорага. Siemens Energy. Узыходны тренд, вельмі дорага на абодвух таймфреймах, таксама пакуль нічога не робім. ASML. Узыходны тренд, дорага на тыднёвым, окей на дзённым, таксама я б чакаў нейкай карэкцыі, пакуль нічога рабіць не будзем. SAP я трымаю, нічога добрага не выглядае. Падзенне. Вельмі танна на тыднёвым, окей, танна на дзённым. Колер яшчэ чырвоны, таму нічога не дазваляе дакупляць, але можна пазначыць, каб дакупіцца. Хаця ніякага патэрна не бачна, таму і дакупляць можа яшчэ рана. Трэба чакаць. Infineon Technology. Узыходны тренд, дорага на абодвух таймфреймах. Па гэтаму нічога не робім, ідзем далей. Edian. Сыходны тренд, вельмі танна на абодвух таймфреймах, пакуль нічога не робім. Systemic Electronics. Узыходны тренд, дорага на абодвух таймфреймах, таксама нічога не робім. B-Semiconductor. Узыходны тренд, таксама дорага на абодвух таймфреймах, нічога не робім. Недзе здесь быў сігнал на дывергенцыю на тыднёвым, і з таго часу яно расце. Добра. 10-80% можна было б зрабіць за паўгады. Amadeus IT Group. Сыходны тренд, вельмі танна, але таксама нічога не робім. Quantic Group. Нейкі флэт, крыху дорага на тыднёвым, окей на дзённым, таксама ідзем далей. Prosus. Сыходны тренд, вельмі танна, але чакаем, пакуль нічога не робім. Рошеба Boys. Таксама сыходны тренд, нейкі тут стоп-адскок. Сіні колер, але ніякага патэрна не бачна, каб штосьці рабіць. Можна дакупляць, таму што я маю добрую прасадку, 230%. Ідзем далей. Hermes. Таксама сыходны тренд. Штосьці каля зоны каштоўнасці на тыднём, зоне каштоўнасці вышэй зоны каштоўнасці на дзённым. Сама пакуль нічога рабіць не будзем. Heineken. Узыходны тренд. Дорага на абодвух таймфреймах, ідзем далей. British American Tobacco. Узыходны тренд, дорага на тыднёвым, окей на дзённым, таксама пакуль нічога не бачна. Zalando. Сыходны тренд, танна на абодвух таймфреймах. Я ўжо трымаю першае дно, другое дно і можа і трэцяе дно буду купляць, як гаворыцца. Да, недобра зрабіў штосьці з гэтым, але як ёсць. Zalando знаходзіцца ў DAX 40, таму я думаю, што ў якісьці час будуць яго купляць, таму чакаем. Але зараз не тот момант, каб купляць ці дакупляць. CD Projekt. Пачынаецца таксама нейкі сыходны тренд, танна на абодвух таймфреймах. Карэкцыя па MACD адбылася. Калі справаздача ў сакавіку.
Не ведаю, можна пазначыць для назірання, але не выглядае так, што будзе адскок. Таму што на гісторыі бачна, што гэтыя карэкцыі могуць ісці глыбока ў мінус. Таму б я б чакаў, што будзе яшчэ мінус, але пазначу для назірання на наступны тыдзень. Taiwan Semiconductors, узыходны тренд, вельмі дорага на абодвух таймфреймах, таксама пакуль нічога не робім, ідзем далей. Nintendo, сыходны тренд, вельмі танна, але колер чырвоны, пакуль што таксама нічога не робім. Sony Group, нейкі адскок, пін-бар. Гэта выглядае добра. Чаму нічога не рабіў? Це было на мінулым тыдні таксама. Не ведаю, чаму нічога не рабіў. Гэта дэфолтная сітуацыя, што нічога не рабіць, гэта прасцей, чым штосьці зрабіць. Зараз сыходны тренд, сіні колер, танна на тыднёвым, окей, амаль на дзённым. Таму што не, апошняя справаздача была калі наступная. Яны маюць справаздачы раз на паўгады. Ці не? Не ведаю. Здесь была... Павінна быць справаздача, окей. Трэба шукаць інфармацыю, што адбываецца па Sony, але выглядае, напрыклад, нядрэнна. Гэты пін-бар, сіні колер і каля зоны каштоўнасці на дзённым і танна на тыднёвым можна спрабаваць. Vodafone, узыходны тренд, вельмі дорага на абодвух таймфреймах, таксама пакуль нічога, ідзем далей. Nokia, узыходны тренд, таксама дорага на тыднёвым, окей, на дзённым, крыху дорага, таксама пакуль нічога не робім. Ericsson, узыходны тренд, вельмі дорага на абодвух таймфреймах, таму таксама ідзем далей. Volkswagen, узыходны тренд нейкі, крыху дорага на тыднёвым, окей, на дзённым, таксама пакуль нічога. Bayer, вельмі дорага на тыднёвым, узыходны тренд, таксама ідзем далей. BASF, таксама вельмі дорага на абодвух таймфреймах, нічога не зробіш. BMW было бы добра пасля Volkswagen ці Alpha Betish. Сартировка по алфавиту было б выглядала прывабней для мяне. BMW штосьці расце, але ў зоне каштоўнасці на абодвух таймфреймах не ведаю. Апошні час гэта не выглядае як штосьці, што будзе расці. BNP, узыходны тренд, дорага на тыднёвым, окей, на дзённым, пакуль што ідзем далей. Social General, узыходны тренд, окей, на тыднёвым, танна на дзённым, але я б чакаў гэту карэкцыю памысідзіць, таму далей. Louis Vuitton, пачынаецца сходны тренд, танна на абодвух таймфреймах, таму пакуль нічога не робім, ідзем далей. Pernod Ricard, я трымаю гэту пазіцыю далей, я яшчэ яе не зачыніў. Была добрая дывергенцыя, я спрабаваў купіць і зараз трымаю. Магчыма, да 95 трэба трымаць. Магчыма, гэта пералом гэтага тренду, і можа яно вырасці з 75 да 150 у наступны год. І можна рабіць 100% на гэтым. Але, як заўжды, я не магу чамусьці трымаць так доўга пазіцыі. Мне лепей штосьці адкрыць, зачыніць. Не ведаю. Трэба мяняць майндсет ці што. Але спрабую пратрымаць хаця бы крыху вышэй. Гэта як практыкаванне для сабе. Таму яшчэ трымаю гэтую пазіцыю. Я нічога не сказаў. Зараз яшчэ сыходны тренд намінальна, але на тыднёвым графіку свечка закрылася вышэй зоны каштоўнасці. Ужо дорага для пакупак на тыднёвым, дорага на дзённым. Таму нічога не рабіць. Хто
трымаеце, як і я, з гэтага часу можна трымаць далей. Sanofi, сходны тренд, танна на абодвух таймфреймах, але нічога рабіць не будзем. Valio, узыходны тренд, дорага на абодвух таймфреймах, таксама рабіць нічога не будзем. Capgemini, сыходны тренд, дрэнная справаздача, танна, таксама нічога пакуль не робім. Thales, нейкі флэт, окей на тыднёвым, танна на дзённым, штосьці невыразнае таму далей. Банка Santander. Узыходны тренд, окей на тыднёвым, танна на дзённым. Цікава, потому что здесь такі добры тренд. Прывітанне, што адбываецца на рынку. Месяц таму усе крычалі пра бульбашку шыі. Зараз акцыі софт-кампаніі падаюць за баязні з боку шыі, бо нібы ён знішчыць іх бізнес. Нет, як я разумею, неверно я адказаў, што нет. На мой погляд, чаму зараз кампаніі падаюць, таму што яны ўсе робяць неймаверныя інвестыцыі ў шыі, але колькі гадоў патрэбна, каб гэта інвестыцыя прынесла прыбытак. Напрыклад, штосьці простае. Калі ты купляеш хату за 100, гэта інвестыцыя твая 100, і табе патрэбна колькі гадоў, напрыклад, 30 гадоў, каб атрымаць назад гэтыя інвестыцыі, калі ты будзеш здаваць яе камусьці. І гэта таксама пытанне зараз у інвестараў, што Google гаворыць, мы інвестуем 180 мільярдаў у шыі інфраструктуру, і ўзнікае пытанне, а ці змогуць яны атрымаць гэты прыбытак дадатковы з гэтых 180 мільярдаў. Што я маю на ўвазе? Google будзе атрымліваць прыбытак, сколькі ён атрымлівае? Напрыклад, 30 ці 35 мільярдаў про квартал, і атрымліваецца, што гэта 1,5 гады, каб атрымаць столькі прыбытку. Але калі б Google не рабіў гэтую інвестыцыю, гэта значыць, што ён бы таксама атрымліваў гэтыя 35 мільярдаў. Але после гэтых інвестыцый можа здарыцца, што прыбытак будзе не 35, а, напрыклад, 40. Ці ён застанецца на месяцы і не будзе расці. І таму галоўны вопрос, колькі гадоў патрабуецца, каб вернуць гэтыя грошы, якія былі інвеставаны ў інфраструктуру. І зараз да ўсіх даходзіць, што я не ведаю, як можна манетызаваць добра гэтай шыі. Напрыклад, у Google падпіска ёсць танная, там, не ведаю, 3-4 долары, ёсць 20, ёсць 200. Але калі палічыць, што мы маем некалькі буйных гульцоў на шыі рынку, і кожны лічыць з інвестыцыі ў 150 мільярдаў у інфраструктуру, то атрымаецца, што мы не маем столькі жыхароў, якія павінны плаціць па 200 долараў за падпіску, каб гэты, там, не ведаю, колькі мільярдаў у абазрымым будучыні можна было назад атрымаць для кампаніі. Таму гэта большое пытанне. Ну, гэта на мой погляд. І таму многія зараз зачыняюць. А таксама можна зачыняць у нейкім сэнсе, што яно доўга-доўга расце, але калісьці бывае карэкцыя проста тэхнічна, што ўсе закрываюць пазіцыі і штосьці здарыцца ці не здарыцца. Неяк так. Але гэта толькі маё меркаванне на гэты конт, таму я магу памыляцца, як і ўсе астатнія. Novartis, узыходны тренд, вельмі дорага на абодвух таймфреймах, нічога не робім. ABB, таксама узыходны тренд, вельмі дорага на усіх таймфреймах, нічога не робім. Свенка Handelsbank, узыходны тренд, дорага на тыднёвым, окей, на дзённым, але таксама нічога не робім. І штосьці. О, Game Workshop, цікава. Пачынаецца таксама сходны тренд, карэкцыя по MACD. І зараз танна на абодвух таймфреймах. Не ведаю, купляць ці не, але пазначыць можна для назірання. Банка де Sabadell, узыходны тренд, нейкі флэт. Зараз гэтая карэкцыя по MACD, таму трэба
Магчыма, я не так зразумеў пытанне. Акцыі софт-кампаніі. Акцыі софт-кампаніі праблема ў тым, што яны таксама інвестуюць вельмі шмат грошай у шыі. І, напрыклад, я працую праграмістам, і ёсць два лагеры, што хтосьці гаворыць, што шаі гэта добра, і ўсё трэба рабіць шыі, а хтосьці, хто гаворыць, што шыі гэта хлусня у нейкім сэнсе, і добры праект немагчыма рабіць шыі. І на самой справе нейкая праўда недзе пасярэдзіне. Калі ты робіш нейкі невялічкі праект, і з шаі ты можаш зрабіць штосьці добрае, нейкі тулс для сабе ці для кагосьці, не толькі для сабе, для штосьці невялічкае. Я маю на ўвазе, цяжка сказаць, нейкі сайт з нейкім функцыяналам, з нейкай крамай ці штосьці. Гэта будзе вельмі хутка і зручна зрабіць шыі. Калі ты робіш нейкі магутны софт, типа AutoCAD ці Windows, тады шаі тебе зробіць штосьці дрэннае, у тым плане, што гэты код будзе не аптымізаваны і качества гэтага коду недобрае ад шаі, але ён будзе неяк працаваць. Таму, што датычыцца софта, шаі, як сказаць, праграмістаў трэба шмат і менш іх не патрэбіцца. Гэта мой погляд. Другая справа, што праграмісту патрэбна ўжываць шаі, але ў якіх кейсах гэта другое пытанне, ўсё датычыцца, які праекты, якія мадэлі будуць і што яны будуць рабіць. Таму што на самой справе, што зараз пад шаі зразумеюць, гэта нейронка, якая з нейкай верагоднасцю прадказвае табе наступнае слова. Таму, калі думаць, што код і ён зразумелы і штосьці прадказальнае, але гэта не заўжды так. Ёсць нейкія кейсы, якія нейронка не можа паняць, яна вучылася на чымсьці. Я маю на ўвазе доўгае пытанне, не буду размаўляць на гэты конт. Навогуле, нейронка вучылася на том, што існавала, але калі ты прыдумаеш штосьці новае, то яна гэтага не зразумець. І ў гэтым сэнсе без людзей пакуль што не абысціся. Вось кароткі адказ. Светбанк. Узыходны тренд. Дорага на днём, окей на дзённым. Ідзем далей. Біомерикус. Сыходны тренд. Танна на абодвух тайфреймах. Пакуль што ніякага паттерна не бачна. Ідзем далей. Компас груп. Сыходны тренд. Танна на абодвух тайфреймах таксама. Ідзем далей. Lloyds Banking Group. Узыходны тренд. Дорага на тыднёвым. Я б чакаў карэкцыю. Таму тоже нічога не рабіў. Sage Group. Сыходны тренд. Танна на тыднёвым. Танна на дзённым, але нічога рабіць не патрэбна. Tesco PLC. Узыходны тренд. Вельмі дорага. Таксама пакуль нічога не зробім. DSV. Узыходны тренд. Дорага на тыднёвым, окей на дзённым. Я б чакаў карэкцыю пасля дрэннай справаздачы. Магчыма, яна будзе крыху глыбей і некалькі тыдняў. HSBC Holding. Узыходны тренд. Дорага на тыднёвым, окей на дзённым. Таксама пакуль нічога не робім. А Tran Holding. Узыходны тренд на абодвух тайфреймах. Дорага. Ідзем далей. Boston Scientific. Гэта то, што я не зачыніў перад справаздачай і трымаю. Нічога добрага тут не бачна, ніякага паттерна. Зараз вельмі танна, бачны пін-бар, але гэта яшчэ не повод, каб купляць, таму сам ідзем далей. Adobe. Сыходны тренд. Таксама гэты пін-бар бачны, але таксама ніякага другога паттерна яшчэ не бачна, таму ідзем далей. Duolingo. Сыходны тренд. Танна на абодвух тайфреймах. Таксама пакуль нічога не бачна. Ідзем далей. Checkpoint Software. Сыходны тренд. Танна на абодвух тайфреймах, але колер чырвоны таксама.
Смегруп. Смегруп, узыходны тренд, вельмі дорага на тыднёвым, дорага на дзённым, таксама пакуль нічога не робім, ідзем далей. F5. Што здесь было? Добрая справаздача. Недзе каля зоны каштоўнасці на тыднёвым і на дзённым. Можна пазначыць для назірання, магчыма, можна купляць з мэтай, што быў добры тренд. Потым была гэта дывергенцыя, падзенне, адскок. Трэба было недзе здесь купляць, але зараз можа гэты тренд пойдзе далей, таму таксама, таму што была добрая справаздача, неяк гэта спрыяе гэтаму. Добра было б купіць здесь, як заўжды, недзе ў мінулым, калі быў сігнал. Але не было ніякага сігнала. Это я просто уже был добрый пин-бар и было просто танно. Але не было ніякай дивергенції, тому я не купляў. Фокс сыходны тренд, вельмі танна, але нічога рабіць не будзем. Не ведаю, што здарылася з Фокс. Штосьці трэба ведаць навіны у ЗША. Fortinet сыходны тренд, але зараз ён спрабуе зламіць гэтую тэндэнцыю і ісці далей. Таму таксама крыху дорага на абодвух таймфреймах, ідзем далей. Infosys Limited сыходны тренд, вельмі танна, але не трэба купляць. T-Mobile. Дрэнны справаздача, але нейкі рост, таму што людзі перакладаюцца, магчыма, яны палічылі, што гэта лепей, чым сядзець у нейкам Oracle ці яшчэ чымсьці. Таму зараз пачынаецца нейкі узыходны тренд і вельмі дорага на абодвух таймфреймах. Ці гэта можа быць так, што нямецкі телеком паказаў добрую справаздачу і рост, і на гэтым фоне і дачка ў ЗША таксама адскочыла, хто ведае. United Airlines пакуль крыху дорага, узыходны тренд, але гэтая магчымая дывергенцыя мяне пужае, таму нічога рабіць пакуль не трэба. Ідзем далей. Vion LTD. Штосьці в нейкі флэт. Окей на тыднёвым, окей крыху танна на дзённым. Апошняя справаздача была ок, наступная яшчэ амаль праз месяц. Таму пакуль нічога не робім. VF Corporation, узыходны тренд, дорага на тыднёвым, окей на дзённым, таксама пака нічога не робім. Welltower, узыходны тренд, дорага на абодвух таймфреймах, таксама пакуль што нічога не бачна. ArgenX ці слухаеш ты якіх-небудзь аналітыкаў альбо блогераў па інвестыцыях, калі так, то якіх? Я слухаю Сергея Чалага, калі можна гэта казаць пра аналітыкаў. Але гэта нельзя казаць, што пры інвестыцыі гэта больш пра разуменне, што адбываецца ў свеце. Гэта добра. І таксама я смотрю Breakfast Show з Олегом Ицхоки. Гэта, напэўна, усё, што я смотрю, калі можна назваць пра аналітыкаў. А в асноўным, навогуле, я сам чытаю нейкія навіны, штосьці трапляе ў вочы, штосьці жонка расказвае з інстаграму, і тады ты ўжо крыху глыбей чытаеш, што адбываецца, і робіш нейкія думкі наконт будучыні ці і гэтак далей. Напрыклад, калі ты чымсьці пользуешься, я працую праграмістам, і мы робім штосьці на базе AutoCAD, Autodesk, таму нейкі час я купляў гэты Autodesk, таму што, на мой погляд, калі наша фірма не можа знайсці аналаг, каб сысці ад гэтага Autodesk, то ў свеце знаходзіцца вельмі шмат, што другія кампаніі таксама не могуць уйсці ад гэтага Autodesk, і гэта значыць, што ён манапаліст, і акцыі будуць добра сябе адчуваць. Чалы за эканоміку, калі ты глядзеў бы Тутбай з, не ведаю,
2010 года ці з якога была эканоміка на пальцах з Сергеем Чалым. Па гэтаму ён шмат нейкіх асноў расказваў. І зараз, калі глядзець Чалы эканоміка, на жаль, это ў Беларусі нашмат пра палітыку больш, чым пра эканоміку. Але ў яго гэтых перадачах таксама праскоквае штосьці пра агульны свет і агульную эканоміку, што адбываецца, ці стрымы, якія ён робіць на патрыёне з БРЦ, там таксама можна штосьці спытаць. Не ведаю, я давяраю Чаламу, на мой погляд, ён вельмі добры аналітык. І калі штосьці ён гаворыць пра эканоміцу, то я неяк слухаю гэта з павагай. І таксама цікава слухаць Іцхокі, таму што ён жыве ў Штатах і ён ведае, што адбываецца ўнутраная якая кухня. І маі погляды не заўжды супадаюць з яго поглядамі, што ён гаворыць пра Штаты ці што ён гаворыць пра Еўропу, таму што ён не жыве ў Еўропе. І гэта таксама цікава. Вось, а болей нікога я не гляджу. Навогуле цяжка знайсці нейкі добры контент, які можна было б глядзець. Не ведаю, ёсць шмат англаязычных нейкіх падкастаў і гэтак далей, але штосьці я магу слухаць на англійскім, але мне не спадабаецца англійскі. Ангельскі. Окей, гэта другая справа, што мне спадабаецца, што нет. Біллі Рут сыходны тренд, нейкі адскок, танна на тыднёвым, окей на дзённым. Не ведаю, можна пазначыць, калі нічога не будзе, але не выглядае добра. Фьюча сыходны тренд, танна на абодвух таймфреймах, таксама пакуль нічога не робім. Міпс сыходны тренд, танна на абодвух таймфреймах, таксама нічога пакуль не робім. Калі штосьці ў свеце здарыцца такое, што ты ніколі не прапусціш. Таму што гэта будзе ў інстаграме, гэта будзе ў другой якой-небудзь перадачы, усе гэта будуць на слуху і таму не ведаю. А як гаворыць Чалы, што самы просты тренд гэта гаворыць, што нічога новага не адбудзецца, але трэба ўмець назіраць гэтую магчымасць, калі тренд ўсё ж таки зломіцца. І вот дывергенцыя на гэты погляд мне спадабаецца, што базавы сцэнар гэта заўжды, калі зараз тренд расце, яно будзе расці далей. Але дывергенцыя паказвае, што гэты тренд можа зламіцца і гэтыя точкі разварота яны заўжды неяк цікавей і больш выразныя, што ли. Стив Айсман, круты дядька Джозеф Карлсон. Не магу нічога казаць, я, магчыма, пагляджу, хто это, але зараз не ведаю, хто навогуле гэта. Але дзякую за інфу. Квілтер узыходны тренд, але ўжо нейкая карэкцыя назрывае па мыслі, таму окей на тыднёвым, окей на дзённым. Мне спадабаецца чытаць кнігі, таму я па трейдингу, пра інвестыцыі я чытаў каля дзясятка розных кніг. І мне спадабаецца таксама чытаць біяграфію кагосьці. Калі ты чытаеш біяграфію, ты можаш неяк паглядзець, што чалавек адчуваў і якія рашэнні ён прымаў у сложных абставінах. Гэта таксама, на мой погляд, штосьці цікавае, што дае мне вопыт. Але зараз, каб смотреть блогераў каких-то, не ведаю. Трэба пашукаць, але як знайсці добрых блогераў навогуле. Калі ты знайдзеш кагосьці з, не ведаю, 100 000 подписчикаў, гэта не значыць, што гэты контент добры. Гэта значыць, што гэта контент рэгулярны. Вось што, на мой погляд, гэта значыць. Таму цяжка.
Трэба час разбірацца, але часу не заўжды я маю, каб разбірацца. Вецлей узыходны тренд вельмі дорага, таму нічога не робім, але я пагляджу, хто гэта, можа сапраўдны добры контент. Дзякуй табе. Алстам узыходны тренд дорага на абодвух таймфреймах таксама, пакуль нічога не робім. 3 і груп сыходны тренд окей на тыднёвым, крыху дорага на дзённым, але не выглядае добра. О, РСТ груп банк. Гэта цікава, гэта шпаркасы, калі я не памыляюся. Асноўны нямецкі банк, ці адзін з асноўных. І зараз окей на тыднёвым, танна на дзённым, я пазначу для назірання. АП Моллер, узыходны тренд, крыху дорага на тыднёвым, окей на дзённым, ідзем далей. Imperial Brands, узыходны тренд дорага на абодвух, просто ідзем далей. Unilever PLC, узыходны тренд вельмі дорага на абодвух. M2 Aero Engine, узыходны тренд дорага на тыднёвым, дорага на дзённым, таксама нічога не робім. Роша Холдинг, таксама узыходны тренд, дорага на абодвух, таксама ідзем далей. Аэропорт Цюріха, узыходны тренд дорага на абодвух. Дывергенцыя бачна, што не адпрацоўвае, гэта добра, значыць тренд пойдзе далей, можна шукаць магчымасць для пакупкі, але зараз не час. Аляска Air Group, узыходны тренд таксама дорага на тыднёвым, окей на дзённым. Bristol Myers Squibb, узыходны тренд, дорага на тыднёвым, дорага на дзённым, таксама пакуль нічога. Віза, з таго часу, як ты спытаў, штосьці падае, не расце, пакуль што сыходны тренд. І танна на абодвух таймфреймах, але пакуль што рана купляць. Таксама MasterCard, сыходны тренд неяк танна, але трэба чакаць яшчэ ніжэй. ЦХ Робінсон, узыходны тренд, штосьці было на якіх-то навінах ці што. Крыху дорага на тыднёвым, танна на дзённым, мне не спадабаецца, ідзем далей. Лоракс я зачыніў, а ён як добра расце, да? Гэта таксама было відавочна, што калі ты гэты разварот злавіў, то трэба, магчыма, паўгады трымаць гэтую пазіцыю, не некалькі тыдняў. Але што зрабіць зараз? Узыходны тренд дорага на абодвух таймфреймах, таму таксама пакуль нічога не робім. Kinder Morgan. Гэта выглядае, як можна зачыніць, напрыклад. Опять же, я не ведаю, вось я добра купіў гэтую пазіцыю, на мой погляд, яна ўжо добра вырасла да 3 на тыднёвым графіку, і я, магчыма, зачыню проста ў панядзелак, чаму не. Але калі глядзець на месячны агляд, тады можна заўважыць, што гэта тренд ужо на месячным аглядзе, і таксама амаль што 3 на месячным аглядзе. Не, гэта выглядае так, што я зачыню ў панядзелак. Таму што вельмі дорага. Да, яно будзе расці яшчэ далей, але што падзелаць? Калісьці трэба зачыняць пазіцыі з прыбыткам. Lumen Technologies, сыходны тренд, окей на тыднёвым, крыху дорага на дзённым, пакуль што нічога, ідзем далей. United Health, сыходны тренд, танна на тыднёвым, окей на дзённым, пакуль што ніякага паттерна не бачна там, ну, таксама ідзем далей. ServiceNow, сыходны тренд, добрая справаздача, адбыўся спліт, і што мы зараз можам казаць? Нічога, ідзем далей. Trip.com, сыходны тренд, танна таксама на абодвух таймфреймах, нічога, пакуль што не скажам, не зробім, ідзем далей. Teva Pharmaceutical, узыходны тренд, дорага на тыднёвым, окей на дзённым. Няма здесь ніякай дывергенцыі, таму таксама ідзем далей. Tapestry, узыходны тренд, дорага на тыднёвым, дорага на дзённым, таксама пакуль нічога не бачна. Take-Two Interactive, сыходны тренд, танна на абодвух таймфреймах, таму таксама пакуль нічога не робім. Verisk Analytics, сыходны тренд, цікавы пін-бар.
але ніякай дывергенцыі нічога не бачна. Сходны тренд вельмі танна, але пакуль што таксама нічога не робім. Вересінг таксама сходны тренд, вельмі танна. Што можна заўважыць, што на гэтым тыдні шмат акцый вельмі танна, але яшчэ рана, каб купляць. І гэта навогуле добра, калі ёсць што купляць. Эбвью заходны тренд, дорага на абодвух таймфреймах, нічога не робіш. Вось што я зачыніў. Перад справаздачай я зачыніў Iron Mountain. Як я і ожидаў, можна казаць, што на справаздачы будзе добрая справаздача, яно вырасце, але штосьці атрымаў амаль што год на гэтую пазіцыю і падумаў, што калі за год яна не шмат вырасла, нічога не адбудзецца добрага, калі я зачыню ці дрэннага, нейкі плюс, вось што я зачыніў, таму окей. Але таксама я не ведаю, як правільна рабіць у гэтай сітуацыі. Мне спадабаецца зачыняць і не адчыняць пазіцыі на справаздачы, каб не было гэтага скачка ўніз на 7-8% і гэтак далей. Як гэта казаць, мне супакойваць, калі ўсё закрыта. Таму што яно будзе расці штосьці другое і без мяне. Рынок заўжды дае шмат магчымасцяў. Аб гэтым я жадаю казаць. Таму штосьці закрыў, штосьці адчыніў. Окей. Маратон Petroleum, таксама заходны тренд, дорага на абодвух таймфреймах, нічога не робім. Quanta Service, заходны тренд, вельмі дорага на абодвух таймфреймах, таксама нічога пакуль не робім. ExxonMobil, тут выглядае як шорт нейкі трэба рабіць, таму што такі добры пін-бар. І неяк дорага, але не, гэта не для мяне. Рабіць нейкія шарты, колер зялёны, гэта так. Жаданне, але не розум. Вельмі дорага, таксама нічога не робім. Орли была дывергенцыя на дзённым, быў рост, адскок і, магчыма, аднавіцца рост, і таксама MACD ўжо выглядае лепей. Можна пазначыць Орли, калі будзе недзе на гэтым узроўні па 95 для назірання. Walmart расце, дорага на абодвух таймфреймах, ідзем далей. Cardinal Health таксама заходны тренд, дорага на абодвух таймфреймах, ідзем далей. Southern Company. Магчыма, і гэтую кампанію трэба зачыніць. Я жадаў зачыніць праз паўгады прыкладна, але не зрабіў гэтага, і зараз яно прыйшло амаль да гэтага ж узроўню. Паўгады трэба было перакласціцца ў нешта другое, напрыклад. І зараз я маю жаданне зачыніць недзе крыху вышэй па 98. Там таксама трэба глядзець на наступным тыдні, але зараз дорага на абодвух таймфреймах, нічога не зрабіць. VV Granger. Узыходны тренд, дорага на тыднёвым, окей на дзённым. Была справаздача. Справаздача было падзенне. Не, на справаздачы быў рост. Падзенне было проста пазней. Але зараз дорага, таму нічога рабіць не трэба. Unum Group, сыходны тренд неяк выглядае. Пачынаецца, зачынілася ніжэй зоны каштоўнасці. Таму таксама пакуль нічога не робім. Diamondback Energy, узыходны тренд, дорага на тыднёвым, дорага на дзённым, таксама ніякага паттерна не бачна, ідзем далей. Broadcom, узыходны тренд пакуль што, але ўжо апошнія свечы закрыліся ніжэй зоны каштоўнасці, што можна чакаць нейкі сыходны тренд на наступны месяц. Не зараз танна, але колер чырвоны, таму пакуль што нічога не робім. Boya Global Markets, заходны тренд, дорага на абодвух таймфреймах. Я чамусьці Global Markets я магу трымаць вельмі доўга, ён расце і неяк нет жадання яго закрыць. Не ведаю, з чым гэта звязана, чаму гэта так.
што нейкія акцыі я не жадаю доўга трымаць, а нейкія я трымаю і гляджу, окей. MC Kesson узыходны тренд, таксама дорага на абодвух таймфреймах, нічога не робім. Eli and Company узыходны тренд, дорага на тыднёвым, окей, на дзённым. Магчыма, будзе нейкая карэкцыя па MACD, таму я б яшчэ чакаў, нічога б не рабіў. Nvidia таксама выглядае як карэкцыя па MACD. Узыходны тренд, окей, на тыднёвым, окей, на дзённым, але колеру чырвоны я б не купляў. Homit Aerospace я трымаю. Вельмі дорага на тыднёвым, вельмі дорага на дзённым. Таксама выглядае як кандыдат, каб зачыніць, закрыць пазіцыю. Овер дорага на месячным аглядзе, дорага на тыднёвым і дорага на дзённым. Не ведаю. Але калі глядзець навогуле, то яно заўжды вельмі дорага. І гэта, казаць, нармальна для гэтай акцыі. Не ведаю, я зачыню. Просто зачыню. Потым будзем шукаць новую магчымасць. Окей. Дорага, нічога не робім па Homit Aerospace. Kroger Company. Яшчэ не ўзыходны тренд, але ўжо неяк з гэпам дорага чынілася акцыя. Дорага на тыднём, дорага на дзённым. Таксама пакуль нічога не робім, ідзем далей. Philip Morris. Таксама ўзыходны тренд, вельмі дорага на абодвух таймфреймах. Магчыма, трэба таксама зачыняць. Але цяжка казаць, трэба ці не. Акцыі заўжды растуць, калі ўсё добра у эканоміцы. І Philip Morris гэта спажывецкія тавары, таму выглядае так, што цыгаркі будуць спажываць і далей людзі. Пазначана зачыненне, не ведаю. Лепей зачыніць і прымаць новае рашэнне. General Electric Aerospace узыходны тренд, дорага на абодвух таймфреймах, нічога не робім. Навогуле, калі зачыніць гэты акцыі, будзе больш кэша, праз некалькі тыдняў штосьці адпадае і будзе многа магчымасці, каб штосьці добра падкупіць. Arista Network узыходны тренд, карэкцыя па MACD скончылася, крыху дорага ўжо на абодвух таймфреймах. Пакуль што таксама нічога рабіць не будзем. Progressive Corporation, што здесь адбываецца? Сыходны тренд, была дывергенцыя па нядзельнаму таймфрейму. Зараз сіні колер, а здесь чырвоны. Яшчэ выглядае добра, як для пакупак. Калі даждацца, каб колер быў сіні ці зялёны дзесьці на гэтым узроўні. Таму окей. Я ўжо дакупіўся недзе здесь па 207, таму не мае сэнсу дакупляць яшчэ раз, але яшчэ выглядае так, што яно можа развярнуцца. Rheinmetall штосьці пачынаецца як сыходны тренд, ці карэкцыя па MACD яшчэ не скончылася. Таму трэба яшчэ чакаць, але танна на абодвух таймфреймах, таму пакуль можна нічога не рабіць. Ждаць, калі колер зменіцца. Republic Services быў сыходны тренд, зараз крыху дорага на абодвух таймфреймах і, магчыма, будзе колер зялёны. Колер будзе ўзыходны тренд, таму што колер зялёны закрылася вышэй зоны каштоўнасці, але пакуль нічога не зрабіць. Автозона таксама яшчэ сыходны тренд, але закрылася вышэй зоны каштоўнасці і пачынаецца разварот, таксама перасекліся MACD. Да, тут была дывергенцыя на дзённым, недзе здесь было б купляць, было б добра. Але зараз ўжо спазніліся. Northrop Grumman Corporation, узыходны тренд, дорага, нічога не робім. Мюнхенская страхоўка, сыходны тренд, сіні колер, каля зоны каштоўнасці на тыднёвым.
таксама на дзённым крыху дорага. Можна пазначыць, быў дастаткова добры тренд, потым было высока па MACD. Гэтая карэкцыя па MACD амаль што скончылася, і можна пазначыць для назірання на наступны тыдзень. Мне спадабаецца, што гэта еўрапейская акцыя, таму што я б, калі б была магчымасць, купляў бы ўсё ў Еўропе, таму што мне не спадабаецца, што робіць Трамп, але гэта другая справа. І он узыходны тренд, дорага на абодвух таймфреймах таксама пакуль нічога не робім. Heidelberg Material, штосьці падаюць. Вельмі танна, але колер чырвоны таксама нічога не робім. Вось ён, Deutsche Telekom. Што адбываецца таксама на месячным аглядзе узыходны тренд. Дорага на абодвух таймфреймах, на дзённым і тыднём. Таксама выглядае так, што можна зачыніць. Не ведаю, трэба больш паразважаць, калі трэба зачыняць акцыю. Калі глядзець па MACD, то трэба навогуле чакаць як мінімум гэтага ўзроўня па MACD, і тады ўжо можна прымаць рашэнне зачыняць ці не, а да гэтага момента трымаць. Гэта выглядае як штосьці лагічнае і паслядоўнае, што трэба чакаць нейкага ўзроўня, які быў гістарычны па MACD. Таму можна прайсці да таго, што я казаў. Тут MACD высока, таму можна зачыняць. Тут MACD нізка, таму можна яшчэ трымаць. Окей. Гэта выглядае штосьці лагічнае. Ідзем далей. Energy. Узыходны тренд. Скончылася гэта карэкцыя. Скора будзе справаздача. Зараз дорага, таму нічога не робім, ідзем далей. Oracle таксама гэтая карэкцыя амаль што скончылася па MACD. Зараз окей на абодвух таймфреймах, і зараз выглядае як добра для пакупак, таму што гэта Oracle у нейкім сэнсе, але патэрн дывергенцыя быў значна раней. І зараз не бачна добрага патэрна, але можна пазначыць. Пердосіо, узыходны тренд, недзе каля зоны каштоўнасці на абодвух таймфреймах. Можна таксама пазначыць. Выглядае добра. Нямецкая біржа, сыходны тренд, але на гэтым тыдні штосьці добра адбываецца, у тым сэнсе, што гэтыя цені былі на папярэдніх тыднях. Зараз ужо ў зоне каштоўнасці на тыднёвым, крыху дорага на дзённым, але я трымаю дзесьці здесь купляў, таму нічога рабіць не буду. І апошняя акцыя, Geely Scientist, добрая справаздача і рост на тыднёвым аглядзе. Вельмі дорага, таму нічога не зробім. Усё, на гэтым я скончу свой агляд. Што можна казаць, што магчыма я зачыню Home Aerospace на наступным тыдні. Kinder Morgan мы не глядзелі. Kinder Morgan выглядае так, што трэба яшчэ трымаць, таму што ёсць магчымасць, што яно дойдзе недзе да гэтага ж узроўня, да 2. Гэта што датычыцца. Але на месячным узроўні яно ўжо высока. Але можна крыху патрымаць таксама Kinder Morgan, окей. І тады застаецца толькі цікавая акцыя, не акцыя, а магчымасць по каве. Каву, я думаю, куплю ў панядзелак. Гэта выглядае прыемна, што быў таксама добры тренд. Скончылася, магчыма, гэта нейкая карэкцыя па MACD, і зараз адталкнецца і пойдзе далей. А на месячным аглядзе выглядае не так добра,
таму што яно яшчэ можа падаць. Але трэба падумаць. Усё, усім дзякуй, хто смотрит у записи, хто смотрит лайв. Жадаю усім, зычу усім добрага здароўя, крыху сонца і да новых сустрэч. Пока-пока.